Добрый вечер, шановні глядачі. З вами Александр Кнырович і «Атмосфера». Польща не оформляє такс-фрі і розворочує з межі білорусів, які везуть телевізори, смартфони ды іншую техніку. Санкції. І калі б толькі гэта. Справа ідзе да закрыцця межы. Інфляцыя ў Беларусі вышэйшая не толькі чым у США і Еўрапейскім звязі, але нават у нашым, родненькім Еўразійскім саюзе. А ўрад нарэшце нарадзіў спіс дазволеных відаў дзейнасці для ІП. На гэта спатрэбілася значна больш за 9 месяцаў. А таксама пра тое, як Лукашенко зноў просяць грошай у Расіі, як старэе Беларусь і чым скончылася гісторыя бусліка. А яшчэ колькі таннага бензіну на свой сярэдні заробак могуць купіць багатыя беларусы і дарагога бедныя жыхары Польшы і Літвы. Запарце гарбаты, зрабіце бутерброд з чым-небудзь смачным. Што у вас там? Сядьце на ямчэй і вазьміцеся за нешта наймацней. Гэта атмасфера, і мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. Паехалі! Трывожныя весткі пачалі прыходзіць з беларуска-польскай мяжы. І прыходзіць яшчэ 29 чэрвеня. У профільных чатах забілі трывогу а 4 раніцы. Выконваючы пастанову Еўразвяза аб увядзенні новых санкцый у дачыненні Беларусі, мытныя службы Польшы перасталі афармляць чэкі такс-фрі на побытавую тэхніку і пачалі забараняць праезд усім, хто спрабаваў увесці ў Беларусь хоць нешта каштоўнае. Так выглядае гарманізацыя еўрапейскіх санкцый паміж Беларусю і Расіяй. Спіс забароненых да ўвозу тавараў займае 265 старонак і ўключае сотні найменняў. Цяпер забаронена да ўвозу прыблізна ўсё, ад туалетнай паперы да адзення абутку і далей, да побытавай тэхнікі, пасудамыйных машынаў, лядоўняў, тэлевізараў. І калі б толькі гэта. Уведзеныя санкцыі таксама абмяжоўваюць магчымасць рэгістрацыі беларусамі транспартных кампаніяў у Еўразвязе і атрымання беларускімі кампаніямі, у тым ліку прыватнымі, ніяк не звязанымі з рэжымам пэўнага набору паслугаў. Пастанова Еўрапейскага звязу зразумелая. Яна прыраўноўвае беларусаў да расейцаў на падставе саўдзелу ў агрэсіі і закрывае санкцыйныя дзіркі. Але адначасова гэта вядома. Параза дэмакратычных сілаў, тых палітыкаў, якія змагаліся за рознае трактаванне беларусаў і расейцаў на падставе таго, што беларусы ў большасці сваей не падтрымліваюць расійскай агрэсіі. Гэта відавочная параза. Але яна можа быць не апошняй. Кіраўнік МЗС Польшы наўпрост гаворыць аб закрыцці памежных пераходаў. Пакуль для перамяшчэння грузаў, пакуль толькі для іх. Але патрабаванне польскага боку спыніць мігрантаў і вызваліць палітвязня Анджэя Пачобута. Калі гэтыя патрабаванні не будуць выкананы, можа быць яшчэ горш. Такі кошт саўдзелу ў агрэсіі. У Беларусі змагаюцца з інфляцыяй і нават яе ўпэўнена перамагаюць. Но гэта калі верыць пераможным паведамленням з профільнага ведомства МАРХ. А як жа справы ідуць насамрэч? Як памятала на мінулым тыдні згаданае міністэрства, інфляцыя ў Беларусі фактычна не вырасла і складае цяпер крыху менш за 6% у гадавым вылічэнні. Але кошты лекаў паказалі чамусьці рост утрая вышэйшы за афіцыйную інфляцыю. Цыгарэты ж падаражэлі наогул на 40%. Пагадзіцеся, ёсць некаторы дысананс у такіх інфармацыйных паведамленнях. Ох уж гэтая інфляцыя! І быццам рапартуюць чыноўнікі Лукашэнкі. Перамаглі, справіліся 5,7%. А глядзіш у вочы і бачыш, яны і самі не надта вераць у гэтую перамогу. А як пачытаеш аналітыку нават дзяржаўных экспертаў, дык бачыш, як лезе там з кожнай старонкі трывога. Маўляў, лічбамі, але рэальнасці не падманеш. І калі напампоўваць эканоміку пустымі грашыма, як нітратамі беларускую гародніну, дык недзе яно ж абавязкова рване. Але пакуль справаздачы прыгожыя, а значыць, будзем працягваць. Як у тым анекдоце, мышкі плакалі, калоліся, але працягвалі грызці кактус. Такім чынам, справаздачыўся Белстат аб інфляцыі ў траўні. Усё ў парадку, рост у параўнанні з красавіком усяго на 0,1%, зусім не шмат, і ў цэлым гадавая лічба 5,7%, як мы ўжо гаварылі. Аднак заўсёды ёсць вось гэтае аднак. Паглядзім на яго. І дапаможа нам у гэтым рэсурс thinktank.by. Спецыялісты якога знайшлі дзіўную розніцу паміж хуткасцю роста цэнаў на асобныя тавары ў нас
і ў цэлым у Евразэс. Такім чынам, пры гадавой інфляцыі 5,7% кошты ў студзені-траўні 2024 года выраслі ў параўнанні з тым жа перыядам летась. Паглядзім на лічбы. Як вам? Гародніна ў цэлым чамусьці 12% у Беларусі і 5,7% у Евразэс, але капуста цэлая 42%. Ну і далей. Яблыкі 28%, соль і цыгарэты 47% у параўнанні з амаль 10% у Евразэс. Усё менавіта так і выглядае. Чамусьці ў нас гэтыя кошты растуць шмат хутчэй. Ведомства, якое ў нас адказвае за стрымліванне росту цэнаў, марга, у гэтым момент стаіць, сцісла апусціўшы вочкі і ціхім голасам тлумачыць. Ну, разумееце, імпарт даражэе, і яго ў нас больш. Акцыз мы падымаем, надта ж хочацца больш грошай у бюджэт садраць насельніцтва. Ну і заробкі ў нас растуць, а значыць і выдаткі на вытворчасць. І ўрэшце, чаго вы ад нас хочаце? У сумі ж усё роўна, все добра. Ну, хіба не. Хацелася б іх пахваліць. Жартую, не хацелася. Всё наше рэгуляванне коштаў – гэта вялікі падман. Аналітыкі прадказвалі зніжэнне інфляцыі да сённяшняга ўзроўню з натуральных прычынаў, без сялякага рэгулявання. Гэта відаць з таго, як зніжаецца інфляцыя ў ЗША і еўразвязе. Нагадаю, там яна таксама у 2020-2023 годах брала эвересты з манблянамі. Але цяпер, калі інфляцыя ў Беларусі 5,7%, у Расіі ўжо 7,8%, а ў сярэднім Еўразэс зразумелы 7,6%, усё ж Расія ў гэтым утварэнні самы вялікі рынок, то ў ЗША 2,7%, а ў Еўразвязе наогул 2,4%. І без усялякіх чыноўнікаў, якія б кіравалі коштамі. У 2-3 разы ніжэй, калі не чапаць рукамі. Працягнем пытанне. Беларусь на гэтым тыдні уступіла ў ШАС, Шанхайскую арганізацыю супрацы. І наконт гэтага хочацца сказаць, нічога мне не хочацца сказаць. Гэта арганізацыя пустышка, тыпу СНД. Сяброўства ёй не нясе практычнай карысці. Сярод удзельнікаў там Кітай, ён некалі яе і прыдумаў, а таксама далёкая для нас Індыя. І краіны, з якімі ў нас уже гэтых саюзаў, як паравозікаў у Карлсона, у хатцы на даху. Заваліся. Гэта Расія і рэспублікі Сярэдняй Азіі. Таму абмяркоўваць тут няма чаго. Рушым далей. Беларусь хутка старэе. Гэта не сакрэт. Але вось сама хуткасць гэтага старэння на мінулым тыдні выявілася ў лічбах і зрабілася мне страшнавата. Мяркуйце самі. Белстат паведаміў, за апошнія 5 гадоў колькасць маладых людзей у веку да 30 гадоў усохла на 230 000 чалавек. Шмат гэта ці мала? Но было больш за 1 800 000, зрабілася каля 1 600 000. Мінус 13%. А гэта значыць, што з такімі тэмпамі 30 гадоў і ўсё. Няма ў нас наогул моладзі. І што цікава, адначасова колькасць пажылых людзей, старэйшых за 65 гадоў, павялічылася практычна на тыя ж 200 000 чалавек. Праўда, тут ужо за 10 гадоў, што крыху змазвае тэндэнцыю. Але ж дадамоў да палатна яшчэ адну лічбу. У цэлым насельніцтва за 5 гадоў усохла на 320 000 чалавек. Кеміце? Тут у нас тэндэнцыі накладаюцца. Мы не проста выміраем, мы яшчэ і старэем, што не дазваляе разлічваць на рост насельніцтва ў агляднай будучыні. Звярну ўвагу, гэта афіцыйныя звесткі. Без уліку ад'езду грамадзянаў рэальнасць значна горшая. У нас паўнавартасная дэмаграфічная катастрофа. І загадам нараджаць праблема не развязваецца. І гэта праблема адбіваецца на эканоміцы. Працаваць няма каму. Гэта бачна і з рэкорднай статыстыкі вакансіяў. Там ужо афіцыйна 160 000 пазіцыяў. І з таго, як прадпрыемствы губляюць работнікаў, толькі ў траўні рынак працы страціў больш за 12 000 чалавек. Паводле звестак таго ж Белстату, кампаніі за месяц прынялі на працу 41 000, а звольнілі больш за 53 000 чалавек. За гэты год такія страты ўжо больш за 33 000. Яшчэ крыху навінаў. Чыноўнікі ўсё ж вызначыліся са спісам дазволенай для індывідуальных прадпрымальнікаў дзейнасці. Там без сюрпрызаў. Галоўная страта
агулавы гандаль. Эксперты оценивают сокращение колькасці ЭП у масштабе от 25 до 40 тысяч человек. Спроба таким чынам загнаць усіх у юрасобы, каб сабраць больш падаткаў, бессэнсоўна. Але партыя сказала трэба, значыць, будуць рэзаць. А Лукашенко зноў сабраўся прасіць грошай у Расіі. Гаворыць, папярэднія 106 мільярдаў расійскіх рублёў мы ўжо патрацілі, трэба яшчэ. Расія сёння адзіны крэдытор Беларусі, аднак да эканомікі гэта ніякага дачынення не мае. Інакш не выдавалі б новых крэдытаў да вяртання папярэдніх. Нагадаю, вялізную пазыку з АЭС мы павінны былі пачаць сплочваць толькі пару месяцаў таму. Вяртанне ж астатніх крэдытаў увесь час пераносіцца. Вельмі зручна, але некалі ўсё ж такі давядзецца аддаваць. Не Лукашенку, а беларускаму народу, на жаль. Міф аб таннасці беларускага бензіну пахіснулі аналітыкі рэсурсу Півадзі. Паводле свежых разлікаў, багатыя беларусы маюць магчымасць на адзін заробак накупіць аж на 789 літраў. А вось бедныя літоўцы з палякамі, якія з зайздросцю глядзяць за плота, чамусьці 860 і 895 літраў. З іх за воблачнымі цэнамі. Такая вось непрыемная матэматыка. А Буслік усё, падаў на банкрутства. Цікава тут наступнае. Таварыш Богданаў, кіраўнік Марг, абяцаў выратаваць прадпрыемства. Маўляў, перабудуем, будзем прадаваць беларускія тавары. І вось такая цана ягоным абяцанням. Вы здзіўленыя, а я не. Мір праху твайму, Буслік. Ну і наша крыху падзабытая рубрика Качанова. Пакуль Наталью Івановну крыху адсунулі ад эфіру, застаецца нам радавацца творчасці нашых, не пабаюся гэтага слова, калег з галоўнага выдання краіны «Беларусь сегодня». Эх, моцна там забіраюць. Вось так выглядала стужка іх эканамічных навінаў. Вам здаецца, што ў вас дваіцца в ачах? Нічога падобнага. Гэта такі дызайн. І гэта не толькі паўтарэнне адной і той жа навіны. Гэта дзве асобныя навіны, з розніцай у некалі гадзін аблікаваныя на гэтым рэсурсе. І калі зазірнуць у сярэдзіну, то высветліцца, што і аўтары іх розныя. І абодва, напэўна, атрымалі паўнавартасны ганарар. Вось зайздрош. Хлопцы, возьміце мяне да сябе. Я ж у такім рэжыме навіны магу раз на 5 хвілінаў выклікаць. Хаця, можа, лепш у Белта. Там вось гэтае фота назвалі «Сустрэчы ў закрытым рэжыме сам насам». Па-мойму, добра. Закрыты рэжым, сам насам. Як вам? Рыгор Кастусёў на волі. На момант запісу праграмы праваабаронцы паведамляюць пра яшчэ як мінімум 15 палітвязняў з цяжкімі хваробамі, выпушчаных на волю асабістым рашэннем Лукашэнкі. Вядома, гэтаму можна толькі цешыцца. Свабода, нават вельмі умоўная, у любым выпадку лепшая за жыццё там. Несумненна. Але я хочу звярнуць вашу увагу на адну акалічнасць. Гэтыя людзі і павінны былі быць на волі. Калі я быў у калоніі, мне давялося прысутнічаць пры тым, як суд адпускаў чалавека паміраць. Гэты чалавек быў зялёнага колеру. У яго, кажучы простай мовай, ужо адваліліся ныркі. І заставалася яму нешмат. Тады я і даведаўся, што ў беларускім крымінальным кодексе ёсць такая падстава да тэрміновага вызвалення. Цяжкае захворванне. Улічваючы гэтую норму, выходзіць, што гэтыя некалькі палітвязняў і так павінны быць на волі. І не толькі яны, паводле закону, а не прыхамці дыктатара. Аднак закону няма, дакладней ён не працуе. І так, палітвязняў на мінулым тыдні зрабілася больш, а не менш. Рэпрэсіяў ніхто спыняць не збіраецца. Надта моцны страх. Тады што гэта было? Даведаемся, калі ўбачым поўны спіс вызваленых. І галоўнае, ці ёсць сярод іх Анжа і Пачобы. А да гэтага вельмі шмат залежыць, на жаль. Гэтак нашае выданне, нашыя размовы ў гэтую нядзелю закальцоўваюцца. Пачалі з праблемаў на польскай мяжы, а скончылі палітвязням, беларускім журналістам польскага паходжання. Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кнырович. Пабачымся праз тыдзень.